Звычайно можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. 5 снежня кіраўнік Беларусі звольніў са сваёй пасады кіраўніцу прэзідэнцкай адміністрацыі Наталью Качанову. На яе месца прызначаны цяпер ужо былы намеснік старшыні КДБ генерал-майор Ігор Сергіенко. А ўжо 6 снежня кіраўнік Беларусі знаходіцца ў Сочы, дзе ў яго запланаваная сустрэча з кіраўніком Расіі Владимиром Путиным і магчымае падпісанне нейкіх дарожных карт па паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі. Чаму на пасаду кіраўніка АП прызначылі чалавека, які ў КДБ курыраваў контрвыведку, да чаго асцерагаюцца і да чаго рыхтуюцца такім чынам беларускія ўлады і чаго чакаць ад сустрэчы ў Сочы, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі. Добрый дзень, Арсеній. Вітаю, Зміцер. Арсеній, ты ўсё ж таки больш займаешся такой знешнепалітычнай тэматыкай, але тым не менш уважліва сочыш за тым, што адбываецца і ва ўнутранай нашай палітыцы у Беларусі. Таму выбачай, першым усё ж таки галоўная навіна 5 снежня, а гэта прызначэнне на пасаду кіраўніка адміністрацыі прэзідэнцкай генерал-майора КДБ. От асабіста ў мяне яно выклікала здзіўленне і нарадзіла шмат канспіралагічных версій у галаве. Твоё, вот наколькі чакана-нечакана такое прызначэнне? Ну, мне падаецца, што гэта якраз той самы выпадак, калі можна правесці сувязь паміж унутрапалітычным становішчам і нейкімі знешнепалітычнымі працэсамі. Хутчэй за ўсё, гэта прызначэнне сведчыць пра тое, што беларуская ўлада рыхтуецца да пэўных жорсткіх сцэнароў, з якімі хутчэй за ўсё Беларусь можа сутыкнуцца ў наступным годзе, тым больш, што гэта год прэзідэнцкай кампаніі. І мне здаецца, гэта ўжо відавочна, беларускія ўлады і асабіста Александр Лукашенко рыхтуюцца да такіх даволі жорсткіх сцэнароў у развіцці адносін з Расійскай Федэрацыяй. Я просто удакладню адразу па ходу. Калі там жорсткія сцэнары і рыхтуюцца 20-й год, прэзідэнцкія выбары, з якога боку найбольш чакаюць беларускія ўлады нейкіх праблем, назовём гэта так, унутры нейкая незадаволенасць беларусаў саміх ці знешніх? Ну, тут якраз можна правесці сувязь паміж знешнімі і унутрапалітычнымі фактарамі. Відавочна, што эканамічна, асабліва ціск з боку Расіі будзе нарошчвацца, і ён можа даволі сур'ёзна дэстабілізаваць сацыяльна-эканамічную, а гэта значыць і палітычную сітуацыю на пярэдні прэзідэнцкай кампаніі. І хутчэй за ўсё Александр Лукашенко робіць стаўку на такія сілавыя метады супрацьстаяння таксама вось гэтым жорсткім сцэнарам. Гэта яшчэ раз адно з сведчанняў таго, што вось так званая мяккая лібералізацыя, якую мы назіралі апошнімі гадамі, яна падыходзіць да свайго лагічнага канцу. І сёння галоўны прыярытэт гэта захаваць і умацаваць палітычную стабільнасць, бо відавочна, што і расійскі бок можа выкарыстаць такія стратэгіі, якія якраз накіраваны на тое, каб гэтую стабільнасць зруйнаваць і потым выкарыстаць як пэўны прэтэкст, нагоду для умяшальніцтва ва ўнутраныя справы. Гэта такі звычайны модус дзеяння Расіі. Такія ж самыя нагоды былі выкарыстаны і ў выпадку Украіны,
калі Майдан, напрыклад, быў выкарыстаны для таго, каб абгрунтаваць анексію Крыма і потым ужо ўмешальніцтва на Донбас. За дзень да гэтага прызначэння Александр Лукашенко падчас другога прызначэння спадара Турчына ён таксама намікнуў на тое, што нас будуць спрабаваць дэстабілізаваць з таго накірунку, з якога звычайна мы нічога не чакаем. То бок гэта такі быў прамы, я б сказаў, намёк на нашага усходняга суседа, таму я б сказаў, што вось гэтыя падзеі яны звязаны паміж сабой, і таму тут цалкам натуральна, што Александр Лукашенко прызначае кіраўніком сваёй адміністрацыі, якая будзе па сутнасці галоўным выбарчым штабом, як гэта заўсёды у нас атрымоўваецца падчас прэзідэнцкіх кампаній, і што вельмі важна, каб гэта быў чалавек, які мае такі сілавы склад і які мае досвед адпаведны, і генерал-майор Сергіенка ён такі досвед мае як у выведцы, так і ў контрвыведцы. Таму я б сказаў, што гэта сведчанне пра тое, што чакаюцца пэўныя спробы дэстабілізаваць сітуацыю ўнутры краіны звонку з боку Расійскай Федэрацыі. І трэба кансалідаваць уладу, і для гэтага расстаўляюцца адпаведныя кадры. Трэба зараз сачыць, хто прыйдзе на пасаду сакратара Савета бяспекі на место Зася. Таксама хто будзе наступным міністрам, хто прыйдзе на пасаду кіраўніка генеральнага штабу ўзброеных сілаў Беларусі. То бок зараз будзе даволі вялікая ратацыя ў сілавым блоку, хутчэй за ўсё ці ў канцы гэтага месяца, ці ў пачатку наступнага. І хутчэй за ўсё вось гэты тренд на стаўку на сілавікоў ён прадоўжыцца. Я просто сёння узгадаў, чытаў сёння раніцай допіс у Фейсбуку гродзенскага журналіста Анджэя Пачобута, які прыгадаў спадара Сергіенка, калі той узначальваў КДБ па Гродзенскай вобласці. І кажа, што за час сваёй працы спадар Сергіенка у якасці контрвыведчыка здолеў злавіць ці то 2, ці то 3 польскіх шпіёнаў, але ні аднаго расійскага не злавіў. Можа, не патрапілася, конечно, з аднаго боку. З другога боку, можа, это тэндэнцыя, і ў такім выпадку ці здолее ён лавіць небяспеку з усходняга боку, калі ў яго вот такая тэндэнцыя? Мне падаецца, што тут Александр Лукашенко захоўвае заўсёды такі вялікае акно магчымасцяў, каб даволі хутка мяняць кадры на пасадах, і калі гэты чалавек ён не будзе здольны пэўным чынам рэагаваць на тыя пагрозы, якія ідуць з расійскага накірунку, то хутчэй за ўсё Александр Лукашенко просто зробіць іншае кадравае рашэнне. Але ёсць, вывучаюся, ёсць такія пасады, на якіх зразумела, там які-небудзь дырэктар завода, ён не спраўляецца там месяц, 2, 3, вырашылі колькі можна і звольнілі, замянілі на другого. Але ёсць пасады, дзе гадзіна неадпаведнасці свайму месцу можа стаць лёсавырашальнай, а ў дадзеным выпадку для краіны. І кіраўнік адміністрацыі можа быць такой пасадай. Мне падаецца, што Александр Лукашенко стварыў такую сістэму такіх
checks and balances, то бок сістэму балансаў, і дзе ён, безумоўна, выкарыстоўвае розныя крыніцы інфармацыі, і ён спрабуе ініцыяваць канкурэнцыю паміж рознымі службамі і нават паміж адміністрацыяй прэзідэнта і таксама гэтымі службамі сілавымі. І не будзем забываць, што ёсць яшчэ памочнік па нацыянальнай бяспецы Віктор Лукашенко, які таксама будзе гуляць даволі сур'ёзную ролю у працэсе прыняцця ўсіх унутрыпалітычных, знешнепалітычных рашэнняў. Мы бачым, што яго апаратная вага ўзмацняецца, і таму мне падаецца, што прэзідэнт не будзе палягацца толькі на аднаго Сергіенка. Як гэта мы заўсёды бачылі, там у 2010 годзе па сутнасці было 3 штаба на працягу прэзідэнцкай кампаніі. Проста адміністрацыя прэзідэнта, яна звычайна адыгрывае такую галоўную ролю. Але мы бачым, што Александр Лукашенко заўсёды падстрахоўваецца, і мне падаецца, што зараз якраз тая сітуацыя, калі трэба падстрахоўвацца ўдвая больш. Тым не менш, глядзі, даволі дзіўна атрымліваецца, калі ўзяць па канстытуцыі, прынамсі. Конечно, беларускія рэаліі накладваюць свой адбітак, але тым не менш. Другі па значнасці чалавек пасля Александра Лукашэнкі паводле канстытуцыі, і які выконвае абавязкі, калі раптам штосьці з прэзідэнтам здараецца, гэта старшыня палаты прадстаўнікоў. Трэці прэм'ер-міністр. Першы прэзідэнт, потым прэм'ер-міністр, потым ідзе старшыня палаты прадстаўнікоў, і потым старшыня сенату. І наступны чалавек — это кіраўнік адміністрацыі. А ўвогуле, калі так казаць, па значнасці пасады, фактычна там трэці чалавек па значнасці, дзесьці так, у першай тройцы кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта. Калі казаць дэ-факта, а не дэ-юрэ, то я б сказаў, што гэта нават другі чалавек. Гэта той чалавек, які непасрэдна кантактуе з прэзідэнтам на штодзённай аснове, і мы не ведаем, як гэтая сістэма працуе, калі гіпатэтычна ўводзіцца ваенны стан. Там зусім іншая іерархія і зусім іншая субардынацыя. Увесці ваенны стан — это дастаткова такое все-таки складанае пытанне. Мы зараз у такім становішчы знаходзімся на працягу апошніх гадоў, то бок трэба казаць і называць тыя працэсы і падзеі сваімі імёнамі. Ідзе вайна паміж Расіяй і Украінай. Ты хочаш сказаць, што на дадзены момант Беларусь знаходіцца у такім стане блізкім да ваеннага? Я кажу пра тое, што да гэтых сцэнароў таксама трэба рыхтавацца, бо на жаль, гэта адна з асаблівасцяў нашай палітычнай сістэмы. Яна гіперцэнтралізавана, і у выпадку крызіснай сітуацыі відавочна, што толькі такія жорсткія кансалідаваныя і цэнтралізаваныя структуры, яны будуць выконваць свае задачы адпаведна са сваімі абавязкамі, якія прадугледжаны Канстытуцыяй, статутамі рознымі і гэтак далей. Ва ўкраіне трохі іншая сітуацыя, там свая палітычная культура, больш такая анарха-ліберальная, і таму там грамадзянская супольнасць, яна адыграла значную ролю у супрацьстаянні агрэсіі з боку Расійскай Федэрацыі. Но мы сёння павінны
думаць аб усіх магчымых крызісных сцэнарах і ў тым ліку не толькі як бы спрабаваць аб'ектыўна іх прааналізаваць, але і выпрацаваць пэўныя дарожныя мапы, як мы будзем на іх рэагаваць. Калі вы паглядзіце на нацыянальныя вучэнні ўзброеных сілаў, якія праводзяцца там з 2016 года амаль кожны год, ну, па некаторых элементах можна сказаць, што сапраўды згодна са сцэнарамі гэтых вучэнняў увядзенне вайсковага ваеннага стану адпрацоўваецца. Таму ну, гэта цалкам натуральная рэакцыя вось такіх гіперцэнтралізаваных сістэм, у якой з'яўляецца Беларусь. Ну, тым больш, што мы бачым там 50% за Расею, 50 супраць, там хтосьці за незалежнасць, то бок у нас няма кансэнсусу у грамадстве. І у такіх сітуацыях, ну, мне падаецца, і адпаведна Александр Лукашенко робіць такія зараз прызначэнні. Ён робіць стаўку на вось гэтыя структуры, якія павінны ну, спрацаваць у выпадку вось пэўнай крызы. Ну, атрымліваецца, калі вот де-факта глядзець па значнасці, першая асоба ў краіне прэзідэнт, другая асоба па значнасці кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта, трэця, которую заняў зараз генерал-майор КДБ, які добра разбіраецца ў выведцы і контрвыведцы, трэця асоба па значнасці гэта дарадца прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы. Ну так, де-факта. Де-факта, да. Виктор Лукашенко. Виктор Лукашенко. То есть бліжэйшыя людзі да кіраўніка краіны сілавікі. Ну, атрымліваецца, што вельмі как бы так сур'ёзна ставіцца вышэйшае кіраўніцтва да магчымай пагрозы нацыянальнай бяспецы. Ну так, тым больш, што ёсць досвед 2010 года, калі сітуацыя ў адносінах з Расіяй была настолькі напружаная, і што нават вышэйшыя кіраўнікі Расійскай Федэрацыі, палітычныя асобы, яны даволі адкрыта казалі, што яны маглі дэстабілізаваць палітычную сітуацыю з дапамогай іх спецслужбаў, калі б Лукашенко не падпісаў вось гэтую дамову аб стварэнні мытнага саюзу. І то бок я б сказаў, што зараз сітуацыя амаль цалкам падобная на тую, праз якую мы праходзілі ў 2010 годзе. Тыя ж самыя геапалітычныя абставіны, даволі напружаныя адносіны паміж Менскам і Масквой, сігналы з боку Крамля, што як бы Масква можа пайсці па пэўным жорсткім шляхам, і яна не задаволена тым, як паводзіць сябе яе стратэгічны хаўруснік, ну і асабіста Александр Лукашенко. Таму, ну так, прыярытэт нацыянальнай бяспекі ён зараз відавочны. Калі казаць, вот, сыходзячы з тваіх слоў, што зараз улада вельмі так ну, не выключае вялікай пагрозы, узроўню вялікай пагрозы з боку менавіта нашага ўсходняга суседа, прасцей кажучы, Расіі, а тут вот 6 снежня кіраўнікі сустракаюцца, магчыма, будуць падпісаныя нейкія там дарожныя карты па паглыбленні інтэграцыі. Вот сыходзячы, тады працягваючы ланцужок, чаго чакаць ад гэтай сустрэчы і ад гэтага падпісання? Што Лукашенко адмовіцца падпісваць? Ці ён падпіша, але гэта не спыніць усходняга суседа ад таго, каб стварыць нейкую сітуацыю напружанасці напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў? Вот, ну, так, сапраўды, мне падаецца, што адзіны матыў, які кіруе Александром Лукашенко зараз, і чаму ён пагадзіўся на ўсе гэтыя перамовы па паглыбленні эканамічнай інтэграцыі,
Гэты матыў звязаны з тым, што прэзідэнт хоча пазбегнуць эскалацыі напружанасці ў адносінах з Расіяй напярэдадні прэзідэнцкай кампаніі. Справа ў тым, што калі гэтыя дакументы будуць падпісаны, яны пакуль што не маюць юрыдычна абавязваючых наступстваў. Яны могуць наступіць толькі праз 1,5-2 гады, а толькі тады, калі Беларусь і Расія пачнуць імплементаваць так званыя агульныя законы. А з гэтым, як мы бачым, ёсць шмат праблем. Беларусь і Расія займаюць цалкам супрацьлеглыя пазіцыі. Напрыклад, калі гаворка ідзе пра адзінае мытнае ці падаткавае заканадаўства, Расія настойвае на тым, што па сутнасці трэба распаўсюдзіць расійскую юрысдыкцыю на Беларусь, то бок Беларусь павінна адаптаваць і імплементаваць расійскае заканадаўства, з чым беларускі бок цалкам не згодны. Больш таго, вось тая кампазіцыя дарожных мапаў і праграмы па паглыбленню эканамічнай інтэграцыі не прадугледжваюць вырашэння вось гэтых крытычных супярэчнасцяў, звязаных з захаваннем прэферэнцыйных рэжымаў паставак расійскай нафты і газу для Беларусі. То бок не прадугледжваюць ні захаванне зніжак, не кампенсацыю за падаткавы маневр, не кампенсацыю за вось гэтую пагоршаную нафту, якая патрапіла праз нафтапровод «Дружба». І я б сказаў, што нягледзячы на тое, ці будуць падпісаны гэтыя дарожныя мапы, ці праграмы інтэграцыі, ці не будуць падпісаны, як бы вось узмацненне эканамічнага ціску, яно ўжо запраграмавана. То бок мы бачым, што у канцы снежня нас чакаюць перамовы па новаму газаваму кантракту. Наколькі я ведаю, Расія разглядае магчымасць павышэння кошту на 25%. І гэта значыць, што эканамічны ціск, як бы ён будзе нарошчвацца на беларускі бок, і перамовы па газу яны больш значныя, чым тая сустрэча, якая адбудзецца заўтра. Я не чакаю ад яе ніякіх прарываў, таму што, як мінімум 6 пытанняў на сённяшні дзень не сагласаваны. Гэта дарожная мапа па нафце, потом мапа па нафтапрадуктам, па газу, па электраэнергетыцы і па атамнай прамысловасці. І адзінае пытанне – гэта вось пераход на расійскае заканадаўства мытнае і падаткавае. Вось тут пазіцыі настолькі супярэчлівыя, што іх, проста, мне падаецца, Пуцін, ён проста не будзе іх вырашаць, гэта не яго ўзровень. Ён будзе намагацца таго, каб Лукашенко ўсё ж такі падпісаўся пад больш такімі стратэгічнымі мэтамі Расійскай Федэрацыі. Пуцін абмяркоўвае толькі геапалітыку. Для яго важна Беларусь як новы геапалітычны поспех. Таму, хутчэй за ўсё, Пуцін сфармулюе яшчэ адзін пакет прапаноў, ужо па паглыбленню ваенна-палітычнай інтэграцыі у межах саюзнай дзяржавы, як гэта было прапісана ў адпаведнай дамове 1999 года. Таму як бы і Расія робіць такія крокі, якія хутчэй накіраваны на тое, каб Лукашенко не падпісаў зараз гэтай дарожнай мапы, і яны мелі б тады пэўныя нагоды і прэтэкст
для нарошчвання вось гэтага ціску ў наступным годзе. Таму дзіўна, я першы раз такое чую, што на сённяшні дзень Расія не зацікаўленая, каб былі падпісаныя ужо падрыхтаваныя праекты дарожных мап. Тут у нас кажуць усе, што толькі ні ў якім разе не падпісвай, бо это пагроза незалежнасці, а тут, сказваецца, і расіяне не хочуць. Яны, давайте паглядзім на заявы іх афіцыйных асоб. Спадар Козак, віцэ-прэм'ер, які кіруе якраз вось гэтым накірункам нафтагазавага супрацоўніцтва паміж Беларусю і Расіяй. Што ён кажа? Ён кажа, што сапраўды кампенсацыя ад падаткавага манёўру яна магчыма толькі ў выпадку, калі Беларусь пераходзіць на расійскае падаткавае заканадаўства. І тое, што гэта кампенсацыя магчыма толькі як лакальная. То бок не ідзе гаворка пра кампенсацыю 10-12 мільярдаў даляраў, на чым Беларусь настойвае, гэта так званыя глобальныя страты. А гаворка ідзе пра кампенсацыю лакальных страт двух нафтаперапрацоўчых заводаў. І гэта толькі паўмільярда даляраў у год. І зразумела, што такая пастаноўка праблемы, яна непрымальная для беларускага боку, таму падпісвацца зараз пад гэтай інтэграцыяй, каб толькі ў 21 годзе, калі мы імплементуем гэты агульныя заканадаўчыя законы, каб атрымоўваць толькі паўмільярды даляраў, просто я не бачу сэнсу ў гэтым. Я спадзяюся, што і наша кіраўніцтва не бачыць сэнсу. Потым заява ўжо прэм'ер-міністра Мядзведзева, што не трэба хвалявацца за інтэграцыяй, што інтэграцыя, яна прадугледжвае, што частку суверэнітэту адна краіна аддае іншай ці наднацыянальным органам, і гэта цалкам натуральны працэс. Зразумела, што калі такім чынам расійскі бок ставіць праблему, то яна таксама цалкам непрымальна для Александра Лукашенка, і падчас свайго выступу перад новым складам парламенту Лукашенко так і адказаў. Ён адказаў на гэтай, па сутнасці, інтэграцыйны ультыматум, які быў сфармуляваны расійскімі ўладамі ў канцы 2018 годзе. Спачатку Мядзведзевам, прэм'ер-міністрам, потым віцэ-прэм'ерам Дмітрыем Козакам, потым віцэ-прэм'ерам Антонам Сілуановым і Владимиром Путиным, прэзідэнтам Расіі. І тое, што гэты ультыматум ён агучан афіцыйна і на такім высокім узроўні, сведчыць, што Расія так проста не спыніцца. Нават калі напрыклад, заўтра штосьці будзе падпісана ці не падпісана, для Расіі галоўнае вырашыць з дапамогай гэтага паглыблення інтэграцыі геапалітычныя задачы. То бок яшчэ больш замацаваць Беларусь у сваёй сферы ўплыву, таму што і расійскія стратэгіі ў Крамлі, і расійская выведка, яны лічаць, што ў сярэднетэрміновай перспектыве, то бок на працягу 5-10 гадоў, ёсць вялікая пагроза, што Расія страціць свой уплыў на Беларусь, і Беларусь выйдзе з расійскай сферы ўплыву.
І гэта звязана з тым, што безумоўна, Беларусь выходзіць з ізаляцыі, нармалізоўвае адносіны з захадам, узмацняе стратэгічнае супрацоўніцтва ці партнерства з Кітаем, што нават яшчэ больш хвалюе Расею, чым нашы дыялогі аб нармалізацыі з заходнімі сталіцамі. І таму трэба неяк перашкодзіць вось гэтым негатыўным сцэнарам, і трэба ўжо распрацаваць адпаведную мапу, дарожную мапу дзеянняў. Таму і тое, што Расія спрабуе вырашыць менавіта геапалітычныя задачы, сведчыць таксама прапановы па паглыбленні ваенна-палітычнай інтэграцыі, якія былі сфармуляваны расійскім бокам яшчэ ў 2015 годзе. То бок тады Расія не толькі прапанавала размесціць ваенную базу, і як мы бачым па дыскусіі вакол набыцця расійскіх знішчальнікаў Су-30, як бы гэта пытанне яшчэ знаходзіцца ў парадку дня. Але гаворка ішла пра перапарадкаванне беларускіх узброеных сілаў заходняй ваеннай акрузе Расійскай Федэрацыі і стварэнне адзінай ваеннай арганізацыі саюзнай дзяржавы. То бок паглыблены ўзровень інтэграцыі паміж спецслужбамі і ўзброенымі сіламі дзвюх краін з адзіным цэнтрам прыняцця ўсіх ваенна-палітычных рашэнняў, безумоўна, у Крамлі. То бок мы бачым, як мінімум з 2015 года, што Расія незадаволена сённяшнім статус-кво і мае намер перафарматаваць саму мадэль адносінаў з раўнапраўнага партнерства, перавесці гэтую мадэль у бок асіметрычнай залежнасці Беларусі ад Расіі. І нужна сказаць, што вось гэтая мадэль і ваенна-палітычнай эканамічнай інтэграцыі ўжо была адпрацавана Расіяй у выпадку дзвюх такіх квазі-краін, як Паўднёвая Асетыя і Абхазія. І тое, што нам зараз Расія прапаноўвае, па сутнасці пераўтварыцца вось у гэтую паўднёвую абхазскі ці паўднёва-асетынскі. На заканчэнне, ўсё ж такі, скажы, нашыя сілавікі, вайскоўцы найперш, калі браць генералаў, такіх больш старэйшага пакалення, тых, хто прымаюць там пэўныя рашэнні, яны ўсе вучыліся ў Маскве. Сілавікі, у прынцыпе, кадэбісты, яны таксама хутчэй за ўсё там такі ўжо зоркі, каб атрымаць, вучыліся ў Маскве. Калі ўзнікне сітуацыя, калі трэба будзе супрацьстаяць, наколькі яны, маючы не толькі сяброў там па акадэміях гэтых сваіх, але і маючы ў галаве думкі пра высокія расійскія генеральскія заробкі, здольныя на гэты супраціў? Я скажу так, што тут крытычнае пытанне гэта у выпадку пэўнай крызы магчымасць прэзідэнта Беларусі, верхоўнага галоўнакамандуючага, аддаваць прыказы. Калі гэтыя прыказы будуць дадзены, то у ўсіх гэтых сілавікоў, якія маюць пэўны прарасійскі бэкграунд, і трэба сказаць, што іх колькасць з кожным годам скарачаецца, у іх не будзе іншага выйсця, але як выканаць гэты прыказ. Таму я бы сказаў, што сёння Беларусь як ніколі зацікаўлена ў тым, каб наш прэзідэнт і верхоўны галоўнакамандуючы, ён мог выконваць свае
абавязкі, функцыі нармальна, без перашкод. І гэта гарант якраз таго, што калі здарыцца той ці іншы крызісны сцэнар, як мінімум вось гэтыя дзяржаўныя сілавыя структуры будуць мабілізаваны, яны выканаюць свае функцыі адпаведна з абарончым планам, дырэктывай на абарону дзяржавы, якія былі прынятыя ў канцы 2014 года. І мы бачылі на прыкладзе Украіны, на прыкладзе Януковіча, які не здолеў прыняць адказнасць на сябе, не ўвёў ваенны стан, не мабілізаваў сілавыя структуры, і ўсё гэта скончылася тым, што Расія проста выкарыстала ўнутраную дэстабілізацыю, Майдан як нагоду для ўмяшальніцтва. І па сутнасці Януковіч, ён сам пакінуў выбар сваім сілавікам, на яком баку гуляць, і ён як бы паступіў не як сапраўдны прэзідэнт і галоўнакамандуючы, ён проста збег з краіны. Як некалі сказаў Александр Лукашенко, што калі ўзнікне сітуацыя, ён першы возьме аўтамат і пойдзе бараніць Беларусь. Будзем спадзявацца, што гэта сапраўды так, не толькі ў такім вось выглядзе, як ён сказаў, што з аўтаматам, але і ў Сочы ці ў якіх іншых месцах падчас сустрэч з Пуціним ён сапраўды будзе бараніць Беларусь, яе інтарэсы, яе незалежнасць, і адпаведна сваю ўладу. Такім чынам, Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Рыхтуемся адстойваць незалежнасць Беларусі усе разам. Дзякуй вялікі, сустрэнемся в эфіры.